Добрый дзень, паважаныя гледачы. З нагоды 120годдзя школы у рамках праекта «Жывая гісторыя» мы збіраем архіў пра настаўнікаў, якія доўгі час працавалі ў нашай школе. У сувязі з гэтым хачу звярнуцца да Радмілы Петровна. Скажыце, калі ласка, калі вы прыйшлі на працу ў нашу школу і што выкладалі? Я па першай сваёй адукацыі настаўніца пачатковай школы. І прыйшла я ў 1989 годзе маладым спецыялістам працаваць настаўніцай пачатковых класаў. І так атрымалася, што адразу я патрапіла выкладаць у 4 класе, калі я ўжо взяла свой клас, свой самы першы клас у наступным годзе, выпусціўшы гэтых 4класнікаў, то я ўжо прымяняла свае напрацовачкі першыя. Але гэтых дзетак я таксама добра памятаю. І так склалася, што ў гэтым годзе споўнілася якраз 25 гадоў, як яны выпусціліся са школы. Гэта быў бясцэнны вопыт. Але ж у мяне было заўсёды імкненне прывіць дзецям культуру мовы, роднай мовы, родную культуру выхаваць у іх. Вось таму другая адукацыя ў мяне ўжо. Ва ўніверсітэце я атрымала настаўнік беларускай мовы і літаратуры. І народнай культуры я магла ўжо працаваць далей. Тамара Арсенцівна нават уключыла, у нас такі быў цікавы эксперымент, класны кіраўнік з 1 класа па 9. Мы зрабілі такое, што я дзетак узяла у пачатковай школе і пасля вяла іх, выпускала ў 9 класе. Вот такое, ўжо як настаўніца беларускай мовы і літаратуры. Што вы адчуваеце сёння, пераступіўшы парог школы? Ой, гэта радасць, безумоўна, радасць. І справа ў тым, што школа на сённяшні дзень, яна пахарашэла непараўнальна. Мне вельмі падабаецца на сённяшні дзень наша школа. Я лічу, што наша школа насамрэч візітная картка нашага горада. Бо яна такая адначасова адлюстроўвае і гісторыю нашага горада, знешні будынак, гэтыя калоны, а з другога боку, калі трапляеш унутр, гэта сучаснасць, гэта найноўшасць, это так добра для сучасных дзяцей, для нашага часу, і это шыкоўна. Я ўжо радая бачыць сваіх калег, маладых калег, маіх калег, якія і сёння тут працуюць, самых розных калег. Таму это радасць, это безумоўна радасць. Колькі год у школе вы працавалі? Я прыйшла зусім маладзенькая, мне было ўсяго 19. Я жыла, развівалася разам са сваімі дзеткамі. Я выхоўвала іх, я вучыла, і я сама таксама вучылася. Это было жыццё. І так склалася, што гэта жыццё прайшло менавіта ў маёй роднай 4. Школа стала для мяне другім домам, другой сям'ёй. Так адбылося.
Вот задаю пытанне, я больш нідзе ні ў адной іншай школцы не працавала. Я працавала больш за 37 гадоў менавіта тут, у чацвёрцы, але мне ніколі не хацелася сысці ў іншую. Бо это нешта роднае. Ну, нешта такое вельмі блізкае для мяне, вельмі важнае. Таму я радая, што менавіта мой увесь такі доўгі працоўны вопыт прайшоў тут. Ці быў у вашай практыцы клас, што запомніўся найбольш? Калі я пачынаю спамінаць, то кожны клас пакінуў след у маёй душы. Кожны. Нема такіх дзяцей, якіх бы хацелася б забыць. Канешне, былі вучні розныя, былі вельмі паслухмяныя, былі такія разумныя, былі такія імклівыя да ведаў, але ж былі іншыя. Іх нямала, і тым не менш, кожны клас ён асаблівы па-свойму. Таму, калі я ўспамінаю, я магу шмат чаго сказаць пра кожны клас і кожны. Радміла Петровна, адкажыце, калі ласка, а ці сустракаецесь вы са сваімі вучнямі? Як не сустракацца, калі ж мы тут усе разам жывем? Але ж мы не проста сустракаемся, мы сябруем з многімі вучнямі. Тым больш, што і не толькі вучнямі, але і з бацькамі, з многімі бацькамі. Нават калі я яшчэ працавала, у мяне быў клас, і працавала ў пачатковай школцы, я нават хрысціла дзетак. Нават я стала хроснай мамай сваіх двух вучняў. Так атрымалася, да мяне звярнуліся бацькі. Я не ведаю, што ў іх так, мабыць, выклікала сімпатыю да мяне. І на сённяшні дзень, перш жа столькі сацыяльных гэтых сетак, і зносіны можна падтрымліваць нават на адлегласці. І многія да сённяшняга дня і раяцца са мной, і дапамагаю, звяртаюцца за дапамогай, і дапамагаю. І са многімі мы сябруем, сапраўды сябруем і падтрымліваем такія адносіны нават з тымі вучнямі, якія ўжо па ўсім свеце раскіданыя. Але ж мы падтрымліваем зносіны. Які дзень у школе вам запомніўся больш за астатнія? Ведаеш, Ірачка, тут калі пачнеш успамінаць, так шмат такіх днёў было. Але ж калі з усіх выбраць адзін, то думаю, што это будзе самы мой першы дзень, калі я прыйшла на сустрэчу, на лінейку, на першую лінейку, маладзенькай настаўніцай. Мабыць, гэты дзень мне запомніўся найбольш. Мой самы першы дзень у школе. У каго з настаўнікаў ці прадстаўнікоў адміністрацыі вы пераймалі вопыт? Мне вельмі пашанцавала, бо ў нашай школцы працавалі такія цудоўныя метадысты, карыфеі, у якіх было шмат чаму павучыцца. І вялікі ўплыў на мяне зрабіла Марфа Васильевна Берук, Марія Фёдоровна, Станіслава Михайловна. Былі цудоўныя настаўніцы і іншыя, безумоўна. Але
вельмі часта на маіх уроках была Галіна Дмітрыевна Фамічова, якая заўсёды могла ацаніць, прааналізаваць, але так далікатна, так тактоўна і павучыць, і прапанаваць. Вот што тут і што там можна было б яшчэ зрабіць, каб урок атрымаўся яшчэ лепшы. Вот. Таму я заўсёды магла знайсці тут калег, людзей, у якіх магла вучыцца. Ну, а калі я ўжо перайшла у старэйшую школу, то тут у мяне была цудоўная кафедра беларускай мовы і літаратуры. І гэта была сапраўдная каманда. Мы вучыліся адзін у аднаго і падтрымлівалі адна адну, цудоўныя настаўніцы. Ну, і мы маглі заўжды прыйсці да Тамары Арсенцевны Бурдыка. Заўжды яна была беларусаведам, і з ёй можна было параіцца па самых розных пытаннях. Вось. Таму я лічу яе сваёй настаўніцай, безумоўна. Безумоўна. І далей я, калі ўжо пайшла выкладаць мастацтва, то маёй настаўніцай стала Яшчемская Ірына Вячаслаўна. Вось, настаўніца сусветнай мастацкай культуры. У нашай школе яна шмат працавала. Далей яна нават аўтарка некалькіх кніжак па мастацтве, па аналізе карцін. Вось, таму бясцэнны гэты вопыт таксама я ўжо пераймала і ў яе. Вот, таму ёсць успомніць нізкі паклон гэтым людзям. Радмила Петровна, што вы можаце пажадаць нашай школе ў будучым? Я шчаслівая настаўніца. Шчаслівая таму, што ў мяне удзячныя вучні. Удзячныя вучні, удзячныя бацькі. Вельмі я радасная ад таго, што моя праца прынесла такі вялікі плён для гэтых людзей. І таму школе сваёй родненькай, 4-й, у якой прайшла маё амаль што такая вялізная частка майго жыцця, я б хацела пажадаць удзячных вучняў. Я б хацела пажадаць удзячных бацькоў. І мне хочется верыць, што школа жыве і славіцца менавіта не толькі сваімі цудоўнымі настаўнікамі, але і сваімі вучнямі. Вот, менавіта я хачу падкрэсліць, каб школа наша цвіла і далей, жыла далей. І збіраліся тут все новыя і новыя пакаленні. Дзяцей, іх бацькоў, настаўнікаў. І ўсе гэтыя людзі не заставаліся раўнадушнымі, а любілі сваю школу. Прыходзілі сюды і ў радасці, у шчаслівыя моманты, і калі патрэбна нейкая дапамога. Мне б вельмі хацелася, каб наша школа жыла столькі, колькі будзе стаяць наш горад Мінск, і квітнела.
Сёння госцем нашай студыі была Радміла Петровна Букліс-Кулагіна, настаўніца беларускай мовы, літаратуры і мастацтва. Да пабачэння, паважаныя гледачы!